ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. С Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, збираємося сьогодні для алтара Пана у перший четвер місяця. Асаблівий дзень, коли ми дякуємо Єсусу Христу за те, що Ён застаўся разом з нами, живий і сапраўдны пад постаццю хлеба ў сакраменце Еўхарыстыі, за те, що дае нам свое тело, свою кроў, як спажытак на вечнае жыццё. Таксама першы чацвер месяца гэта асаблівы дзень, калі мы молімся аб новых пакліканнях да святарства, да манаскага жыцця. І сёння адзін са святароў ахвяруе святую імшу ў гэтай інтэнцыі, просячы аб новых шматлікіх і святых пакліканнях да святарства, да службы Божай у касцёле. Другая інтэнцыя святой імшы, молімся за памерлых, за святой памяці Віктара Юкевіча, Евгенія Сушынскага, Казіміра Міхневіча, Марыю Пясэцкую, Станіслава Чарняўскага і Мячеслава Мажэйка, выпрошваючы для іх Божую міласэрнасць і рада жыцця вечнага ў небе. Цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты дзеля славы сваёй, дзеля збаўлення чалавецтва паставіў Хрыста найвышэйшым святаром навекі. Дай, каб народ, які Ён набыў Табе сваёй крывёю, з удзелу эўхарыстычнай ахвяры атрымаў моц яго крыжа і з мёртвых паўстання, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Czytanie pierwszego posłania świętego apostoła Jana. Umiłowania. Kto i łgun, kali nie той, kto piereczyć, że Jezus to Mesja. Той antychryst, kto odrakaється od Ojca i Syna. Кожний, хто одракається від Сина, не має і Отця, а хто визнає Сина, має і Отця. Тое, що ви чули від початку, нехай живе у вас. Коли живе у вас тое, що ви чули від початку, дик і ви будете жити у Сині і Отцу. Обіцяння ж, якое Ён дав нам, це вічне життя. Написав я гэта вам про тих, хто зводить вас, а помазання, якое ви атрымалі ад Яго, у вас живе, і ви не патрабуєте, каб хтосьці вучыў вас, але паколькі само помазання вучыць вас усяму, будучы праўдзівым і не ілжывым, то у тым, чаму навучала вас, жывіце. Цяпер, дзеці, жывіце ў ім, каб, калі Ён з'явіцца, мы мелі адвагу і не былі асаромленыя перад ім у час ягонага прыйсця. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Убачили усе збавленне Бога нашага. Убачили усе збавленне Бога нашага.
Спявайте Пану новую песню, бо Ён учинив цуды. Яму допомогла Яго правица и Яго святое плечо. Убачили усе збавление Бога нашего. Показал Пан свое збавление, перед вачима народов объявил свою справедливость. Успомнил про свою верность и милосердность для дому Израиля. Убачили усе збавление Бога нашего. Убачили усе межи земли збавление Бога нашего. Ускликай Пану уся земля, радуйтесь, спевайте, играйте. Убачили усе збавление Бога нашего. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Колісті Бог да айцов наших праз пророков у гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. З Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тебе, Пане. Вось сведчанне Jana, калі юдэі паслалі з Єрусалема святароў і левітаў, каб яны спыталіся ў яго, хто ты, ён абвясціў і не выракся і вызнаў: я не Христус. І спыталіся ў яго: дык хто ж, ты Ілля? І сказаў: не. Ты пророк? Ён адказаў: не. Тады сказалі яму: хто ж ты, каб нам адказаць тым, хто паслаў нас? Што гаворыш ты пра самога сябе? Ён адказаў: я голас таго, хто кліча ў пустыні: раўняйце дарогу Пану, як сказаў пророк Ісая. А пасланцы ж былі з фарысеяў. Яны спыталіся ў яго: тады чаму ты хрысціш, калі ты не Христус, не Ілля і не пророк? Ян сказаў яму адказ: я хрышчу вадою, а сярод вас стаіць той, каго вы не ведаеце, той, хто ідзе за мною, якому я не варты развязаць раменьчык на сандалях ягоных. Было гэта ў Бетаніі за Ярданам, дзе хрысціў Ян. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні у Євангелії ми чуємо свідчення святого Яна Хрестителя. На питання святароў і левітаў, якія былі пасланыя з Єрусалема, якія былі, можна сказаць, афіцыйнымі прадстаўнікамі грамадства, прадстаўнікамі першасвятара, улады рэлігійнай, Ян Хреститель вельмі спакойна адказвае і канкрэтна гаворыць. Гаворыць аб тым, што ён не з'яўляецца Езусам Христом. Ян Хреститель добра усведамляў, кім сапраўды ён з'яўляецца, якую місію даў яму Бог. І таму не баіцца пра гэта казаць. І таксама вельмі проста адкідваюся тыя меркаванні пра сябе, якія не адпавядаюць рэчаіснасці. Я не Христус, я не пророк, я не Ілля. Святы Ян Хреститель добра разумеў, кім ён з'яўляецца, добра ведаў свае моцныя і слабыя бакі. Ён разумеў, ведаў, што мае здольнасці і ласку ад Бога, каб
заклікаць людзей да навяртання, каб падрыхтаваць іх да прыйсця Езуса Хрыста, да прыйсця Пана. І ў той жа час ён усведамляе, што не можа выканаць усе месіянскія абяцанні, не можа дапамагчы ў кожнай сітуацыі людзям, якія да яго прыходзяць, не можа падказаць ва ўсіх справах, з якімі да яго могуць звяртацца людзі. Браты і сёстры, таксама кожны з нас мае свае і моцныя бакі, і слабыя бакі. І вельмі важна, каб мы усведамлялі сабе гэта і вучыліся гэтым добра карыстацца. Карыстацца навіта для добра і свайго, і іншых людзей тымі дарамі, тымі талентамі, якімі Бог нас адарыў. І мы чуем далей у Евангеліі, што Ян Хрысціцель адсылае тых, хто яго прыйшоў далей, адсылае іх да абяцанага і прыходзячага ўжо Езуса Хрыста. Ён ведае, разумее, што не можа даць адказ на ўсе пытанні людзей, не можа ўсім дапамагчы. Але ведае, што сярод людзей, сярод натоўпу ўжо стаіць той, хто можа гэта зрабіць. І ён рыхтуе людзей да сустрэчы з ім, да сустрэчы з тым, хто можа дапамагчы кожнаму, хто можа даць адказ на ўсе пытанні. І ў гэтым, дарагія браты і сёстры, таксама праяўляецца вялікая пакора святога Яна Хрысціцеля, якая вынікае менавіта з глыбокага перажывання сваёй лучнасці з Панам Богам, сваёй еднасці з Богам. Таксама разважанне святога Пісання, бо можам заўважыць, што Ян Хрысціцель карыстаецца словамі святога Пісання, калі кажа пра сябе, словы прароцтва Ісаі. «Я голас таго, хто кліча ў пустыні, раўняйце дарогу Пану», як сказаў прарок Ісая. Прыя браты і сёстры, сёння Ян Хрысціцель вучыць усіх нас таму, што мы не павінны заўсёды браць на сябе ўсе цяжары іншых, бо мы таксама не здольны дапамагчы ўсім ва ўсіх справах. Але мы павінны старацца зразумець, чым мы дапамагчы можам і гэта рабіць, а часам проста патрэбна наша падтрымка, наша малітва за тых, каму мы дапамагчы, на жаль, не можам. Даверыць гэта Хрысту і прасіць дапамогі ў яго, бо гэта Хрыстус збаўляе, Хрыстус ацаляе, Хрыстус прыходзіць з дапамогай чалавеку. Таму, дарагія браты і сёстры, сёння варта таксама нам прасіць аб такой пакоры, якую меў святы Ян Хрысціцель, каб мы заўсёды усведамлялі, кім мы з'яўляемся, што мы можам зрабіць, што ў нашых сілах, каб мы стараліся гэта рабіць, а з іншага боку, каб таксама давяралі Богу ўсе тыя справы, з якімі мы не можам сабе парадзіць, у якіх патрэбна дапамога Божая. Каб мы былі свядомы гэтага і каб мы з вялікім даверам і з вялікай пакорай да Бога звярталіся. Амен. Да Бога, які полюбіў нас і спаслаў на свет свайго адзінароднага Сына, узнясём з даверам супольнай малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ніколі не пераставаў дзякаваць Богу за ўсе атрыманыя ласкі. Цябе просім. Молімся за хрысціян, якіх пераследуюць за веру і праўду, каб умацаваныя сведчаннем мучанікаў яны захавалі вернасць Хрысту. Цябе просім. Молімся аб новых шматлікіх святых пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. Цябе просім. Молімся аб ласцы здароўя, апецы Маці Божай для Казіміра Баралкоўскага, таксама аб мудрасці і дарах Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за Віктара Юкевіча, Евгенія Сушынска, Казіміра Міхневіча, Марыю Пясэцкую, Станіслава Чарняўскага і Мечыслава Мажэйка, каб Хрыстус, веру якога яны вызнавалі на зямлі, стаў іх узнагародай у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб часты ўдзел у святой імшы перамяніў нашае жыццё і наблізіў нас да Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Добрый Боже, выслухай наши покорные молитвы и учини, каб разом со святыми мы могли прославлять Тебе в вечности. Праз Христа, Пана нашего. Amen. До наших сердцев, что заснули, сёння б'е звон, каб мы очнулись, бо час настав, дитя на свет приходить, а разом з ім любов до нас сиходить. Маленький у яслях тихо спить, маленький побач з пречистой маті, небо блищить і земля блищить для этой маленькой любови. Маленький у яслях тихо спить, маленький побач з пречистой маті, небо блищить і земля блищить для этой маленькой любови. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру приня Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук свою, Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, да поможи нам годно удельничать у этих святых таємницах, бо коли мы складаем Евхаристичную ахвяру, здійсняється справа нашого откуплення, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце, узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сапраўдны вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс Табе, як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае – гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая – гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю ўсклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який дел имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта
дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по усім свете, удоскональ его у любови, разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надію на воскрешення, і про усіх, хто Твоя ласка дошов з гэтага свету, і дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да помажи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим, Передайте ближнему знак супокою. покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету,
вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Божая тайна, тихая стайня, выглядає цудовно. Хлопчик маленький у бідній стаєнці, Богу самому ровний. Над їм аньоли і гурт веселий, их волосы, як солнце, белые шаты зяют искрятся под золотой веселкой. Что до здарения от захопления, навод и небо светлее. Мудрости, мудрость, святлость и святлость у человечем теле. Бедные люди, голод их студить, бегли дна понаглянуть, мають натхнение, верить в збавление, миру и любови прагнуть. Долго чекали, тяжко вздыхали, глянув на нас Бог з неба. Пекло замкнуто, а у їм покути, слово приймає тіло. Молимся. Просим Тебе, Пане, праз удзелу гэтай ахвяры, якую Сын Твой наказаў складаць на ўспамін пра Яго, учини нас самих для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашага. Амен. Дзякуй всім за супольную молитву, як заўсёды сёння ў чацвер вечарам. Святая гадзіна дарацы Найсвяцейшага сакраменту з 23:00 до поўначы. Усіх ахвотных запрашаем. Прыміце Божае благословленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. У Бетлеєм спішаймо, до стайні, бо там цуд. У ясельках Син Божий, Йон збавить грешний люд. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклони
Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogrąży